Алені Лебядзінскай пашчасціла выбрацца з метро пасля выбуху амаль без стратаў. Былі лёгкія раны на руках і галаве, але ў шпіталі яна не засталася. Дома чакаў голодный собака. По заключению судмедэкспертизы оказалось, что меня доставили после взрыва в больницу. Я после этого была на больничном из-за бронхита. Фізічных траўмаў у дакументах зафіксавана не было. І спадарыні Алені адмовілі ў грашовай кампенсацыі як пацярпелай ад тэракту. Абяцанняў дапамогі было шмат, але патрэбныя, асабліва ў першыя дні пасля тэракту грошы, Алена атрымала толькі ад свайго прадпрыемства. Мой директор, конечно, дай бог здоровья ему, его близким. Тут же он. Если бы не он, я бы не знаю, что бы я делала. Я бы не знаю. Ну, поверьте, сейчас такая жизнь, живешь от зарплаты. У меня мой бюджет не был на это рассчитан. Таких пацярпелых, як спадарня Алена, яшчэ прынамсі 80 чалавек. Усе яны ёсць у спісах пацярпелых, звярнуліся па кампенсацыю, але нічога не атрымалі. Больш як 300 чалавек, якія дачакаліся грошай, атрымалі іх толькі ў жніўні-верасні, пры тым, што асноўныя выдаткі былі ў красавіку-траўні ў самы разгар крызісу. У якасці пацярпелых ад выбуху ў Менскім метро зарэгістравана 450 чалавек. Насамрэч іх значна больш. Нехто ўвогуле не звяртаўся па дапамогу, нехто атрымаў толькі псіхалагічныя траўмы. Інесу Крутую параніла аскепкамі. Яна мае траўму вуха і колена. Ходить тяжело. Это я вот как бы дома еще. Жанчына ўжо паўгода не можа выйсці на працу, а ў сям'і яна была асноўным кармільцам. Інесе прапаноўвалі дапамогу каля 8 мільёнаў рублёў, але яна адмаўляецца ад аднаразовай дапамогі ды змагаецца за сталыя льготы для пацярпелых. Юридически людей, пострадавших от теракта, их в принципе нету. Нет такой формулировки, нет такого понятия. Грашовай дапамогі, якую прапаноўваюць Інесе, хопіць у найлепшым выпадку на год лячэння. А што потым? Праблему маглі б вырашыць сталыя ільготы, кшталту ільготаў для жыхароў Чарнобыльскай зоны, але пра гэта на найвышэйшым узроўні нават размовы не ідзе. Если государство что-то не сделало, почему за это должна опять расплачиваться я? Сярод тых, хто дапамагаў пацярпелым у першы час пасля выбуху, былі сёстры міласэрнасці Беларускай праваслаўнай царквы. Да іх можна звярнуцца і сёння. Сёстры не дапамогуць вам грашыма, але могуць накіраваць да ляжачага хворага сядзелку, пракансультаваць ці навучыць сваякоў самастойна даглядаць пацярпелых. Я думаю, что мы даже бы нашли возможность вот как-то человека задействовать вот в нашей работе, вот чтобы он сам смог реализоваться и не замыкался. Каб дапамагчы пацярпелым ад выбуху, беларусы праз дабрачынны рахунак сабралі 4,5 мільярды рублёў. Грошы знайшлі адрасатаў, але гэта аднаразовая дапамога, а праблемы ў большасці застануцца на ўсё жыццё. Дамагчыся юрыдычнага прызнання пацярпелых ад дзяржавы можна толькі праз няспынныя лісты і скаргі, ды толькі тады, пакуль пра выбух яшчэ не забыліся.